Традыцыйным касцюмаваным шэсцем распачаўся адзін з самых арыгінальных і відовішчных фестываляў краіны. Дзяўчаты ў касцюмах, якія сімвалізуюць галоўны брэнд Лунінецкага раёна, урачыстым парадам прайшлі па галоўнай вуліцы аграгарадка Дварэц. Я приглашаю всех насладиться этим праздником с ароматом лета. Давайте вместе открывать новые рецепты сладостей из клубники, дегустировать клубничные напитки и десерты, наслаждаться вкусной душистой ягодой. Пусть сегодняшний праздник в прямом и в переносном смысле слова придется вам по вкусу и подарит много положительных эмоций и ярких впечатлений. С праздником, уважаемые жители нашей Лунинеччины! Званне клубнічнай сталіцы Дварэц носіць з 80-х гадоў мінулага стагоддзя. Духмянай ягадай мясцовыя плантацыі кормяць не толькі рэспубліку, але і суседнія краіны. Мы ўжо і не прадстаўляем жыцця без яе. Разводзім многія сарты. Яна для нас як крыніца доходаў, як крыніца натхнення, як матэрыяльнага, так і маральнага. Вось ёсць некалькі сартоў, которые вельмі трывала у нас ужо ну, прыжыліся. Вот я вось, напрыклад, скажу, клубніцу вот, сорта «Дукат» можно возить целыми вагонами. Клубники приблизительно на сельском совете 200-220 гектаров населения. Ну, грубо говоря, если брать, так соточек 10 в каждом доме. Кто-то больше немножко, кто-то меньше. Но по объемам за прошлый год через рынок мелкооптовый реализовано порядка 4000 тонн здесь, разные формы это собственности. И частные предприниматели, и государственная торговля закупалась здесь. Смачная, літаратурная, спартыўная. Кожная з клубнічных палян такі вабіць да сябе. І стравы на самы вытанчаны густ, галоўны кампанент клубніцы. Клубніцы просто шыкоўныя. Рэкламуюць чырвонае золата Палесся не толькі праз кулінарныя вынаходніцтвы. У шматлікіх вырабах прамыслоўцаў сімвалічныя клубніцы таксама на ганаровым першым месцы. Мы рыхтаваліся да свята ўжо даўно. І на гэты фэст мы прывезлі все, што зрабілі сваімі сіламі. Сорта «Луна», «Ханоя», «Дукат». И все, и остальное выставка наша вся з этих приемных клубничных блюдов. С настроем, вот, вот тут вареники, вот, пожалуйста, участие, пироги, торты, пирожки. Наведвальнікі лунінецкіх клубніц адзначаюць, з кожным годам фэст становіцца ўсё больш маштабным і запамінальным. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Аляксандр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».